Кніга выхаду, раздзел 27. Зрабі ахвярнік з дрэва акацыі, які хай мае 5 локцяў у даўжыню, столькі ж у шырыню, гэта значыць 4-вугольны і 3 локці ў вышыню, і хай будуць рогі ад яго на 4 вуглах, і зрабі гэта з медзі. І зрабі дзеля ўжывання яго папяльніцы, каб збіраць у іх попел, а таксама гаршкі, вугальныя лапаткі, крапільніцы і кадзільніцы. Усе прыналежнасці зрабі з медзі. І для яго зрабі краты медныя, накшталт сеткі, і на іх 4 вуглах хай будуць 4 кольцы з медзі. І ўмацуеш іх знізу пад краем ахвярніка. Хай краты будуць аж да сярэдзіны ахвярніка. Зрабі і 2 жрэткі да ахвярніка з дрэва акацыі, якія пакрый меднымі пласцінамі, і прасунь іх у кольцы, хай будуць яны з абодвух бакоў ахвярніка, каб яго пераносіць. Зрабі яго з дошак, пусты ён унутры. Як было паказана табе на гары, хай так зробяць. Зрабі і панадворак скініі, на паўднёвым баку, якога заслоны хай будуць скручанага весону. Адзін бок хай мае ў даўжыню 100 локцяў, і 20 слупоў, і столькі ж падножаў з медзі, і аплікі на слупах, і кольцы серабра. Такім жа чынам на паўночным баку хай будуць заслоны 100 локцяў у даўжыню, і слупоў 20, і падножжа меднае той жа колькасці, і аплікі слупоў, і кольцы іх срэбраныя. Па шырыні ж панадворка заходняга боку хай будуць заслоны ў 50 локцяў, і слупоў 10, і падножаў столькі ж. Па шырыні ж панадворка, што глядзіць на ўсход, хай будуць 50 локцяў, сярод якіх на адным баку хай налічваюцца заслоны ў 15 локцяў, і 3 слупы, і столькі ж падножаў. І заслоны з другога боку хай будуць мець 15 локцяў, слупы 3, і падножы столькі ж. А пры ўваходзе ў панадворак заслона у 20 локцяў з гіяцынту і пурпуру, кармазыну і крушанага весону з злататканай работы. Хай мае 4 слупы і столькі ж падножаў. Усе слупы панадворка павінны быць абхоплены кругом срэбранымі кольцамі, а іх аплікі хай будуць срэбранымі, а падножжа меднае. У даўжыню панадворак зойме 100 локцяў, у шырыню 50, а вышыня хай будзе 5 локцяў. І ўсё хай будзе скручанага весону, і хай мае меднае падножжа. Усе прыналежнасці скініі да ўсякага ўжытку ў ёй, і ўсе яе калкі, і ўсе калкі панадворка зрабі з медзі. Загадай сынам Ізраіля, каб прынеслі табе алей найчысцейшы з аліўкавых дрэў і націсканы з дапамогаю таўкача, каб гарэла святло заўсёды у палацы сустрэчы па-за заслонай, што павешана перад сведчаннем. І будуць запальваць яго Аарон і сыны яго, каб ад вечара да раніцы гарэў перад абліччам Господавым. Гэта хай будзе пастанова вечная на ўсе пакаленні для сыноў Ізраіля.